Нехта ляжыць, жывы ці не жывы, не бачыць людства шматвока. Трава навокал такая высокая. Сярод вільготнай травы нехта ляжыць, жывы ці не жывы, невядома. Яму утульна тут, ён як дома. Сярод гушчэзнай травы нехта ляжыць, жывы ці не жывы. Можа, сонца промнямі грае на ім, як на фартэпіяне, можа, зваліўся па п'яні і загарае. Ходзяць чуткі, што ў гэтым краі ніхто ніколі не памірае, таму жывы там ці не жывы неістотна. Нават калі ён без галавы, гэта яшчэ не смяротна. Паміж высокай травы нехта ляжыць. Пэўна, быў не жывы, але цяпер ажывае. Трава высокая ўсё схавае, ад нашых вачэй схавае. Маё жыццё рулён прыбіральным паперы. Здавалася б, роўнае, доўгае і чыстае. Але нехта перыядычна адрывае ад яго кавалкі, смачно подтираецца і бесцеремонно выкидывае у сметніцу небыту. Але я спакойны, бо адчуваю себе камусьці патрэбны. Яны там, на дне сметніцы, не са мной, і добра, яны заплямленыя, але адарваныя. Я ўсцешаны імі, я радасны, я задаволены. Я лячу, акрылены гэтымі пяшчотнымі шматочкамі. А галоўнае, ад мяне застанецца вялікая кардонная шпулька, кардонная падзорная труба для назірання за таямнічым рухам шляхаводных знічак. Тапіла мама кацянят. Нясе матуля кацянят на рэчаньку тапіць. За ёй бежыць малы Ігнат і жаласна будзіць, а следам пхнецца грамада заплаканых дзяцей. Усе равуць, усім шкада, усіх жуда гняце. І з крыкам тупае Ігнат нагамі аб зямлю. Аддай, матуля кацянят, я сам іх патаплю. Аддай нам коцікаў забіць. Хлапчук ад слёз прамок. Дай самастойнымі пабыць ты нам хаця б разок. Ды позна. Бедных кацянят вадзіца ўжо ўзяла. І дзетак у дзіцячы сад матуля павяла.